Добрага і вясёлага вечара, сябры мае. Так, а дзе ўсе нашы? Топа, Цёма! Вы дзе? Нестор! Я тут! Ой, толькі прызямліцца не магу, дапамажы! Топа, як ты да гэтага дадумаўся? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Вось так. Ой, дзякуй Трымайся. табе, Нестор. Ой, фу. Ой-ой-ой-ой-ой. Дзякуй табе, Нестор. Ой, я сам не ведаю, ну чаму так адбылося? Надзьмуў адзін шарык, потым другі, трэці ў лапы ўзяў. І раз, яны мяне у вышыню і паднялі. Ой, О, а Тёма. мяне б не паднялі, а ведаеце чаму? Ну і чаму? Ой, бо я павячэраў добра. Ой, з'еў столькі ўсяго, ой, цэлы жывот набіў, во, памацайце. Ого, Цёма, нічога сабе. Ага, Топа, ужо які вечар ад ежы адмаўляецца. Хутка і шарыкі не спатрэбяцца, ветрык падзьме, і ён паляціць. Топа, гэта праўда, ты не вячэраеш? Ну, А ўсё таму, што ў новыя штаны ўлезці хоча. Купіў на два памеры меншыя, вось і вырашыў на дыету сесці. І што? Вы мяне хутка не пазнаеце. Ага, станеш тонкім і звонкім. Цёмачка, не смейся. Табе б таксама не кепска было б на дыеце пасядзець. Ой, не падумаў, мне і так добра. Хутка ў калабка ператворышся, калі будзеш такія порцыі лопаць. Што? Нестор, скажы яму. Так, бачу, тут без маёй дапамогі не абысціся. Вось што, прапаную правесці адзін кулінарны эксперымент. О, кулінарны? О, я з задавальненнем. А я не. Бо я на дыеце. Вечарам нічога не ем. Слова сабе даў. Ну, ты можаш не есці, проста пасядзіш побач, дамовіліся. Ну, калі так, праводзь свой эксперымент, Нестор. Так, уявіце сабе, калі ласка, што вы ў кафе і можаце заказаць, што пажадаеце. Плаціць хто будзе? А? Пра грошыкі не турбуйцеся. О, зразумела. Вось, калі ласка, меню выбірайце. Ух ты, колькі тут усяго. Цёма, а ты што выбіраеш? Паважаны афіцыянт, Так. мне мороженое, дзве, не, тры порцыі, а потым дэсерт клубнічны, малінавы і апельсінавы. Ой-ой-ой, Яшчэ... Цёмачка, хопіць, спыніся. Не перашкаджай. Адным словам, нясіце ўсё, што тут напісана, і паболей порцый вось. Угу, зразумеў, а вы нешта выбралі? Я? Ой, я не магу. Я на дыеце. Можна мне шклянку вады? Топа, а чаму так сумна? Нічога і не сумна, проста настрою няма. У яго ўжо некалькі дзён настрою няма. Усё бурчыць і бурчыць. А ведаеце, чаму з Топам такое адбываецца? Чаму? Таму што любая дыета для арганізма гэта стрэс, тым болей для дзіцячага, якому неабходна расці і развівацца. Правільна, арганізм есці хоча, а яму ні-ні. Ну, толькі ваду даюць. Вось я не сяджу на дыетах, і ўсё са мной цудоўна, так, Нестор? Ну так ды не так. Ты, Цёма, дарэчы, таксама уводзіш свой арганізм у стрэс, і я ў гэтым упэўніўся. Вядома, нясіце ўсё паболей. А як са ўсім гэтым паболей твой арганізм справіцца, ты падумаў? Ну, не, як бы справіўся. Адзін дзень справіўся, другі, а на трэці б і захварэў. Не вытрымаў бы такой перагруз. Вядома. Цёма, есці звыш меры нельга, тым болей увечары перад сном. Топачка, і дыетамі дзеткам я б не раіў захапляцца. Значыць, ва ўсім трэба меру мець. Вось, малайчына, Цёма, а вось гэта ты праўду кажаш. А як жа тады быць стройным і прыгожым? Прапаную наступнае. Па-першае, адказацца ад шкодных прадуктаў. А гэта розныя там салодкія напіткі і чыпсы? Угу, так. О, а мороженое, цукеркі. Ну, калі іх будзе не вельмі многа, то можна. Добра тады. І запомніце, калі ласка, ежа павінна быць не толькі смачная, але і карысная. Вашы бацькі заўсёды вам параюць, што лепей з'есці з раніцы, у абед і ўвечары. Значыць, вячэра абавязкова? А калі я хачу пахудзець? Каб у новыя штаны улезці. Ну а спорт вам на што? Думаеш, дапаможа? Не думаю, а упэўнены. Так, Топа, завтра с самой раніцы со мной на пробежку, а вечером я возьму тебя с собой у бассейн. Нестор, я ж плаваць не умею. Нічога, я цябе навучу. А мяне навучыш, я таксама хачу стройным быць. А хто казаў, што яму і так добра? Ну, гэта я раней казаў, калі не ведаў, што вы ў басейн хадзіць будзеце. Ну, добра, добра, і цябе з сабой возьмем. Ура! Ну што, з заўтрашняй раніцы пачынаем з ЗЛЖ. Што пачынаем? ЗЛЖ? Здаровы лад жыцця. Пачынаем! А зараз мультфільм. З задавальненнем. Глядзім, сябры. Ну, а цяпер слухай мою каманду. Лапкі і тварыкі памыць, зубкі пачысціць. І ў ложачкі бегчы. Я першы засну. Усім салют. Не, я першы. Усім добрай ночы. Вось гарэзы. Цікавых прыгод у снах, мае маленькія сябры. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.